5 і 6 верасня ўсе дарогі вялі ў Шчучын. Сюды на свята роднага слова з'ехаліся з Беларусі і з іншых краін свету пісьменнікі, паэты, журналісты, выдаўцы. Князь і княгіня Друцкія-Любецкія сустракаюць гасцей ля адноўленага палаца, які ўрачыста адчыніў дзверы для мясцовых жыхароў. Шчучынскі палац Друцкіх-Любецкіх пабудаваны ў 19 стагоддзі. Ён быў копіяй вядомага палаца ў Версалі. 6 верасня, у дзень беларускага пісьменства, будынак падаравалі дзецям і моладзі, каб там яны маглі рэалізаваць усе свае таленты. Святочнае мерапрыемства сабрала шмат жыхароў Шчучына і гасцей. Удзел у цырымоніі прымалі намеснік прэм'ер-міністра Рэспублікі Беларусь Міхаіл Русы, намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Ігар Бузоўскі, старшыня Гродзенскага аблвыканкама Владзімир Краўцоў, міністр адукацыі Міхаіл Жураўкоў, міністр інфармацыі Людміла Наніч, міністр культуры Барыс Святлоў, члены Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу. Пад дроб барабанаў чырвоную стужку перарэзалі ганаровыя госці свята. Палац гасцінна расчыніў свае дзверы. Госці свята прайшліся па прыгожых адрэстаўрыраваных залах, якія па-сапраўднаму ўражваюць сваёй веліччу. Наведалі унікальныя выставы, музейную экспазіцыю Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археічнага музея, выставу «Беларусь у Першай сусветнай вайне», а таксама пазнаёміліся з лепшымі кнігамі Беларусі. Затым урачыстае шэсце ад палаца Друцкіх-Любецкіх рушыла да цэнтральнай пляцоўкі свята. Дзень беларускага пісьменства праводзіцца штогод у першую нядзелю верасня. Канцэпцыя свята прадугледжвае паказ адзінства беларускага друкаванага слова з гісторыяй і культурай беларускага народа, адлюстраванне гістарычнага шляху пісьменства і друку ў Беларусі. Традыцыйна дзень беларускага пісьменства праходзіць у гарадах, якія з'яўляюцца гістарычнымі цэнтрамі культуры, навукі, літаратуры і кнігадрукавання. Упершыню ў 1994 годзе святочныя мерапрыемствы адбыліся ў старажытным горадзе Полацку. Апошні раз мерапрыемства прайшло ў Заслаўі. Шчучын знакаміты не толькі тым, што ў гэтых мясцінах нарадзілася паэтэса Алаіза Пашкевіч. Гісторыя гэтага невялікага гарадка Гродзеншчыны багата на культурныя падзеі. Гэта ў сваіх зваротах падкрэслівалі амаль усе выступоўцы. Ахоўнай граматай беларускай дзяржаўнасці назваў мову, культуру і пісьменства у сваім выступленні на ўрачыстым адкрыцці свята намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Ігар Бузоўскі. Тут на галоўнай сцэнічнай пляцоўцы разгарнулася тэатралізаванае прадстаўленне «Квітней Беларусь наша родная», асноўнымі тэмамі якога сталі год моладзі і 70-годдзя вялікай перамогі. На гэтай жа сцэне раскрылася галоўная інтрыга свята. Былі названы лаўрэаты першай нацыянальнай літаратурнай прэміі. На перамогу ў 7 намінацыях прэтэндавала больш за 40 работ. Праўда, сярод дэбютантаў пераможца так і не вызначыўся. Кнігі ўсіх 6 лаўрэатаў можна было набыць падчас свята і папрасіць аўтограф аўтара. На плошчы цэлы дзень працавалі павільёны «Белкніга» і «Кніга і прэса Беларусі». Нельга было прайсці міма фотаальбома «Беларусь замкавая», які атрымаў у гэтым годзе гран-пры міжнароднага конкурсу «Мастацтва кнігі». Горад майстроў заклікаў набыць сувеніры, паўдзельнічаць у майстар-класах народных умельцаў. Складаную ганчарную навуку на свяце выкладаў майстар зашмян Валерый Ганевіч. Бісерапляцення, вырабы саломкі, вышыванкі прапанавалі гасцям Дня пісьменства ашмянскія майстрыхі Валянціна Свірская і Валянціна Пакульневіч. У сапраўднае свята выліўся конкурс «Папяровы вернісаж», у якім прыняла ўдзел мастак-афарміцель краязнаўчага музея Алена Будзько. На свята з'ехаліся тысячы беларусаў. Былі госці з-за мяжы – Польшы, Расіі, ЗША, Босніі, Герцагавіны і іншых краін. У наступным годзе літаратурнай сталіцай стане горад Рагачоў.